Жыў калісьці ў нашым горадзе казачнік. Яго называлі Річскім Андерсанам, бо ён пісаў толькі казкі. Часам яшчэ сачыняў вясёлыя песні для дзетак. А звалі яго Анатоль Захарович Караленка. Анатоль Захарович нарадзіўся далёка ад Рэчыцы, у горадзе Баку ў 1936 годзе. Вучыўся ў школе, у нафтавым тэхнікуме, у горадзе нафтавыя камені. А нафтавыя камені – гэта унікальны горад нафтавікоў, аналагаў якому на планеце няма. Бо ён знаходзіцца не на сушы, а прама ў моры, за 100 кіламетраў ад сталіцы Азербайджана. І стаіць пряма на вадзе, на сваях. Там і пачынаў сваю працоўную дзейнасць па здабычы чорнага золата Анатоль Захарович. Але жыццё прывяло яго да нас, і яму вельмі спадабаўся наш горад, і ён застаўся тут назаўжды. Усё жыццё Анатоль Захарович працаваў нафтавіком і шмат чаго ведаў пра нафту, і як яе здабываюць, і што з яе робяць, і якая яна ўвогуле бывае. А аднойчы Анатоль Захарович падумаў: а што калі пра ўсе гэтыя нафтавыя цікавосткі расказаць дзецям, а? Толькі вось як гэта зрабіць, каб было цікава і займальна? Думаў і прыдумаў. Будуць у дзетак нафтавыя казкі. Дарэчы, Анатоль Захарович адзіны ў Беларусі казачнік, які сачыніў 350 казак пра нафту. І з'явіліся цэлыя казачныя зборнікі: «Радуга чорнага золата», «Валшебныя ручьі», «Плач лебедзяў», «Дзецям пра нафту», «Нафтаград» і шмат іншых. Дзеці былі вельмі ўдзячныя Анатолю Захаровичу за казкі і дапамагалі яму. Яны малявалі ілюстрацыі да ягоных зборнікаў. Адна з самых цікавых казак Анатоля Захаровича пра нафту – казка «Гары вада». Даўным-даўно, калі ў Беларусі людзі жылі пры лучыне, недалёка ад адной вёскі здарылася дзіва дзіўнае. На змярканні, а потым і ўначы на балоце пачыналі свяціцца агні. Людзі баяліся тых агнёў, думалі, чэрці там карагоды водзяць і нячыстая сіла ў тых агнях сядзіць. А потым зразумелі, гэта газ выходзіць з зямлі. А дзе газ, там і гаручая вада павінна быць. І назвалі людзі сваю вёску Гары вадою. Трэба шукаць гаручую воду, часам вялі гаворку вяскоўцы. Яна сама просіцца да нас з зямлі, каб зажылі мы светлым жыццём і пакончылі з галечай лучынаю. А як жа шукаць яе? Пыталі некаторыя маладзейшыя. Ну а як ваду шукаюць у нас? Трэба капаць калодзеж, раілі старэйшыя, інакш вады не знойдзеш. І пачалі вяскоўцы капаць калодзеж, каб дабрацца да гары вады. Капалі, выкапалі глыбокі калодзеж, а гаручай вады не знайшлі. Ну куды ж яна дзелася, не маглі зразумець людзі. Можа, трэба глыбей капаць? Падказаў адзін з вяскоўцаў. Паслухаліся яго, пачалі ўручную дзябсці зямлю. Дзябуць яе памаленьку, да трубы апускаюць. Глыбока землю прадзяблі, а гары вады няма. Шмат гадоў шукалі людзі цуда ваду, але ўсё дарэмна. Дачуліся пра гэты пошук геолагі. «Не бядуйце, мы дапаможам», – сказалі яны і ўзяліся шукаць схаваную ў зямлі гары ваду. Шукалі, праслухоўвалі матахную зямлю, таксама нічога знайсці не могуць. «Эй вы, геафізікі, дапамажыце нам!» – паклікалі іх геолагі. «Без вас мы як сляпыя кацяняты». Паслухаліся геафізікі, прыйшлі на дапамогу, ды не з голымі рукамі, а з мудрагелістымі прыборамі. Як чуйныя вушы прыпадалі прыборы да зямлі, казалі чалавеку: тут край возера, а далей пустата, а ў зваротным баку сярэдзіна возера. Так геолагі і геафізікі адкрылі азёры гары вады. «А цяпер трэба клікаць на дапамогу бурыльшчыкаў», – сказалі яны, «каб праверылі, што мы знайшлі». Прыехалі ў Беларусь бурыльшчыкі з Азербайджана, Украіны, Башкірыі. Трэба дапамагчы беларусам, бо ім невядомая такая прафесія, такая работа. Панастаўлялі яны наўкола мноства буравых вышак і пачалі бурыльшчыкі заганяць у зямлю стальныя трубы з алмазнымі наканечнікам. Сотні дзён і начэй не ведалі яны спакою, угрызаліся ў зямлю. Прабурылі 1000 метраў, няма нічога. 2000, таксама пуста. «Можа, вы памыліліся, геолагі, геафізікі?» – запыталіся ў іх незадаволеныя бурыльшчыкі. «Прыборы вашы ашукалі вас, а вы нас ашукваеце.
Свідруйце, свідруйце, глыбей, там гаручая вада, адказалі ім геолагі і геафізікі. Прабурылі на 3000 метраў. Зноў нічога. Не вешайце носа, падбадзёрлі іх геолагі і геафізікі. Будзе гаручая вада, будзе, не сумнявайцесь. І сапраўды. Толькі прайшлі бурыльшчыкі 4000 метраў, як і рвануў з неба шалёны дух гаручай вады. Забіў фонтан каля горада Рэчыцы паблізу вёску Гары Вада. А праз некаторы час бурыльшчыкі знайшлі цудаваду ў іншых мясцінах. Ударылі магутныя чорныя фонтаны ля вёскі Заходу па Светлагорскам, потым пад Калінкавічы, Сасновым Борам непадалёк ад Гомеля. Вось і знайшлі мы доўгачаканую Гары Ваду, радаваліся геолагі, геафізікі, бурыльшчыкі. Цяпер нам вся Беларусь дзякуй кажа. А тым часам людзі ўтаймавалі чорныя фонтаны, накіравалі іх у трубы. Потым гаручая вада пацякла ў вялізныя бакі, а адтуль у спецыяльныя апараты. Але застаўся ў Гары Вады неспакойны характар падземных азёр. Калі заліваць яе ў маторы машын, самалётаў, касмічных караблёў, яны імчацца з вялікай хуткасцю, выконваюць работу, якая пад сілу тысячам людзей, вырабляюць з гаручай вады бензін, салярку, масла, ды яшчэ шмат розных рэчаў. А называюць Гары Ваду нафтай. Да пра гэта вы, хлопчыкі і дзяўчынкі, здагадаліся самі. Вось якая казка пра чароўную Гары Ваду. Дарэчы, гэта сапраўдная назва сапраўднай вёскі ў Рэчыцкім раёне, дзе сапраўды знайшлі нафту. А пра гэта нам расказаў рэчыцкі казачнік Анатоль Захарович Караленко.